Вітаночки, шановныя. І я спадзяюся, вы ўжо ведаеце, чаму мы апынуліся ў гэтым змрочным месцы каля сердца цмокавага хрыбта, таму што зараз выйшаў нарэшце гульнявы турын. Это просто ачмурэнна. Вось паказаць бы гэта каму-небудзь, якому-небудзь гульцу з версіі 1 там з нечым, пасля 1 і 2, калі выйшаў цмокавы хрыбет. Я ўпэўненая, што проста б завар'яцелі. Сейдж, вітаначкі, я вельмі радая цябе бачыць, і я таксама вельмі рада, што ты нарэшце патрапіла на стрым. Ура! Вось. Так давайте зацэнім яго. Што ж мы чакаем? Так, у нас тут шмат чаго цікавага. Вось яго заданне, дарэчы. Віспы сіл, вітаначкі, радая цябе бачыць. Будьце уважлівы, калі вы хочаце атрымаць дадатковыя ўзнагароды за праходжанне задання, ну вось гэтыя. Ну і прымагіба, вядома. Майце на ўвазе, што яно зойме 5 календарных дзён, то бок пачынаць варта не у апошні дзень, а трохі загадзя. Наколькі я зразумела, гэта будзе нешта накшталт цуруме, што мы пачынаем квест, а потым у наступныя дні працягваем. Так што майце гэта на ўвазе. Я ўжо ўбачыла ў цютары, што многія здзіўляюцца гэтаму, але ж у нас ужо была такая механіка, і, дарэчы, на мой погляд, даволі цікава, што Хайверс, да, яе вярнуліся. Так, у нас тут нейкі новы геймплей, наколькі я зразумела. Вось і наш турын. Можна забраць узнагароды за тых, кого ўжо праходзілі. Гэта вельмі класна, таму што трохі стамляе праходзіць выпрабаванні кожны раз за персанажаў, якія ўжо даўно прайшлі. Вось. Давайте пачнем. Ура! Даволі нечакана, што ён такі маленькі мілы хлопчык, таму што я падазрывала яшчэ даўно-даўно, што ён будзе гульнявым, але я думала, гэта будзе такі сур'ёзны высокі спадар. Механіка была, але раней ніколі не рабілі сюжэтнага квеста, здзіўляюцца. Ну, так, окей. Яна, па-моему, дагэтуль наогул была толькі, хаця не, па-моему, не толькі на выспе Цуруме. Мы ўжо вярталіся ў некаторых квестах на наступны дзень. Ну так, механіка была, але вось... І файна, што папярэдзілі, каб паспелі забраць узнагароды. Ну што ж, давайте пачытаем, што за турын. Міленькі маленькі хлопчык. Ну, канешне, таму што стала зразумела, што твінкаў любяць больш, і вось яго такім міленькім зрабілі. Ну і плюс патрэбная ж была нейкая гісторыя таго, каб яго зрабіць добрым, каб ён змог далучыцца да вандроўцы, і зручней, канешне, было яго перанарадзіць, а перанарадзіўся ён вось такім міленькім хлопчыкам. Так, ну што, дарэчы, яшчэ адзін момант, чаму гульцы з першых версій завар'яцелі бы, калі яго ўбачылі. Гэта таму, што празрысты чубок, праз які бачна вочы, таму што ў старых персонажаў такога нідзе няма, нават калі чубок закрывае ўвесь твар, а у апошніх персонажаў вось такое ёсць, і ў яго таксама прыгожа выглядае, як прямо у аніме звычайна робяць. З Даторы так зробяць міленькага маленькага клона Даторы. Ну, мне здаецца, Даторы ўжо прызвычаіліся да высокага, таму і гэта такі ход не дужа ацэняць. Так што вось наконт Даторы я ўпэўнена, што ён будзе высокі. Так, давайте пачытаем. Дурын пераперсонаж здольны як наносіць шкоду па-за полем бою, так і аказваць падтрымку атраду. У залежнасці ад таго, якія з яго навыкаў выкарыстоўваюцца, ён можа або дапамагаць членам атрада, або атакаваць у баю.
Пасля прымянення элементальнага навыка дурына, яго зыходная звычайная атака і элементальны навык замяняюцца на асаблівыя альтэрнатывы. Хуткае націсканне звычайнай атакі або элементальнага навыка у гэтай сітуацыі уводзіць дурана ў стан адмаўлення цемры або сцвярджэння чысціні адпаведна. Актывацыя звычайнай атакі хуткім націсканнем, як апісана вышэй, вводзіць дурана ў стан адмаўлення цемры. У гэтым стане выбух стыхіі дурана павышае шкоду яго рэакцыі пара і таяння, а таксама перыядычна наносіць перашкоду аднаму супраціўніку паблізу. Хуткае націсканне элементальнага навыка вышэй апісаным спосабам уводзіць дурана ў стан сцвярджэння чысціні. У гэтым стане выбух стыхіі дурана перыядычна наносіць шкоду ворагам паблізу і, актывуючы рэакцыі піра, зніжае перасупраціўленне і супраціўленне ворага элементаў, якія ўдзельнічалі ў рэакцыі. Элементальны навык. Пасля прымянення элементальнага навыка дурана, яго зыходная звычайная атака элементальны навык замяняецца на асаблівыя альтэрнатывы. Так, гэта мы ўжо чыталі, нам гэта проста дэманструюць відэа. Калі перабывае ў стане сцвярджэння чысціні, яго выбух стыхіі перыядычна наносіць шкоду. Так, бла-бла. Яшчэ, акрамя таго, калі ў атрадзе не менш за 2 ведзьмарскія персанажы, вышэй апісаны эфект зніжэння супраціўлення становіцца яшчэ мацнейшай. Вось, дарэчы, новая механіка. У нас нарэшце нейкае значэнне маюць фракцыі. Раней у самым пачатку гульні яшчэ была зброя, якая дадае бонусы, калі некалькі персанажаў зліюе. Гэта нейкая ліюэйская зброя была. І на гэтым усё. Потым троху гэта абыгралі ў натлане, што бонусы натланцаў. І зараз вось ужо сапраўды маюць значэнне нейкія фракцыі, якія згадваліся з самага пачатку гульні, але пакуль што не мелі ніякага геймплейнага значэння. Так, і выбух стыхіі 2, гэта мы ўжо чыталі. І акрамя таго, калі ў атрадзе не менш за 2 ведзьмарскія персанажы, вышэй апісаны эфект павышэння шкоды рэакцыі пара і таяння становіцца яшчэ мацней. Ну што, паспрабуем? Паглядзіце, які ён міленькі, які ён кацянятка. Вось. Але ён разбурае ўсё, да чаго дакранаецца, нягледзячы на тое, што сам па сабе ён добры. І зараз пакажу. Тут мусіць быць бачна. Не, чамусьці. Хаця, калі я праходзіла заданне архонтаў, калі блізка паказваць яго твар, там яго вочы бачныя скрозь чубок. Ну ладно, мабыць... Ось такі ён міленькі, кацянятка. Цікава. Так, яго 4. Раз, 2, 3, 4. 4 удары. Вось другі удар я пазнаю. Гэта Альбеда так робіць. І адразу бачна, хто яго вучыў. Ауч, хіба можна так мячом біць аб падлогу? Так жа можна яго зламаць. Дарэчы, ось яго меч, такі прыгожы, нагадвае трохі апаганенае жаданне, здаецца, так называецца той меч з версіі 1.1, калі я не памыляюся, які ёсць цяпер толькі ў самых-самых алдоў. Гэты пераклалі як Атами Артис, хаця вось гэта мусіць перакладацца на англійскай, гэта гучыць як Атам, ну, яно і тут мусіць так гучыць. І гэта вядзьмарскі нож, насамрэч, ведзьмы, з дапамогай якога ведзьма накіроўвае магічную энергію. І, ну, чаму Атамі? Ну, вось адразу бачна, што перакладчыкі не ведаюць, што перакладаюць. Тое ж самае, дарэчы, з лукам Амос, які... Так, тут
мне іх паказаць, але карацей ёсць лук Амас, які пераклалі як лук Амаса, хаця насамрэч ён належаў дзяўчыне на імя Амас. Так, што там? Ешка. Ух ты! Вау, это было прыгожа. Ладно, давайте паспрабуем уже яго ў больцы. Ух ты! Ён... Так. Ага. Калі яшчэ раз націснуць. Ой, які ён міленькі. Вось, гэта, дарэчы, зараджаная атака, вось так выглядае. Ён на крылах капітае, прыгажунчык. Это значит, калі атака. Трошки нагадвае Нілу. У яе таксама ешка змяняецца ў залежнасці ад таго, што націскаць пасля яе прымянення атаку або ешку. Так, ну што, паспрабуем. Я пакуль не дуже зразумела, што тут адбываецца, але націскаем ешку і потым атаку або ешку яшчэ раз, і ў залежнасці ад гэтага ён становіцца або ДД, або падтрымкай. Ну і лагічна, што калі націскаем ешку, то ён становіцца падтрымкай, а калі націскаем атаку, то ДД. Ой, які прыгажунчык. Ой, які прыгажунчык, маленькі кацянятка. The abyss is burning shadow! Everybody stand back! Let's light it! Coming to be! Feel this ancient power! Watch out! Доволі моцно. Teamwork is dreamwork! Ага, вось гэтая штука яшчэ дадае яму вось гэтае поле атакі спіра. Моцна. Я не разумею, што тут адбываецца, але я моцна. А вось светлая. Светлая. І гэта ўсё? Я просто клікала. Цікава. Цікава можа значыць. Я просто клікала, і нешта адбывалася, і ў выніку ўсіх забілі. Мне падабаецца. І зараз вы, напэўна, чакаеце, што я вось пасля такога захаплення Доранам вазьму і буду яго выбіваць, але мне шкада гэта казаць, але вы памыляецеся, таму што я прыйшла сюды, каб круціць у першую чаргу сігну для Венці. А у Венці зараз новая сігна. І, дарэчы, глядзіце? Бачыце яго банер з блёсткамі? Просто паглядзіце на гэта. Я не ведаю, чаму яны так зрабілі, але у мяне ёсць падазрон, што або Венці... Сігна, Венці, let's go! Дзякуй, Сэйдж, за падтрымку. Я спадзяюся, нам не выпадзе. Так, дык вось. Ён жа быў самы-самы першы персанаж, які быў у лімітаваным банеры. І, мабыць, пасля пэўнай колькасці рэранаў яго банеры вось так аздобілі. Або проста ён мае нейкае вялікае значэнне ў сюжэце, ну, гэта бачна, ён зараз будзе раскрывацца без спойлераў, хаця я, напэўна, ўжо ўпэўнена, што калі вы сочыце за Геншынам, вы ўжо самі ўсё бачылі. Але відавочна, што ў яго наш, нарэшце, таямнічы хлопчык раскрывае сваё вялізнае значэнне ў сюжэце. Так, докуплю яшчэ 5 крутачак осіны. І у мяне 81 крутка, што дае мне 100% гарант на зброю. Дарэчы, тут яшчэ цікава нейкі цікавы. Вось. Фіолетавы меч, які прывабіў мяне на баннеры, але гэта проста перафарбаваны фаоній. Дарэчы, файны перафарбаваны, ён цяпер прямо такі высокородны.
Мені здається, Фішель, коли б вирішила битися м'ячом, яна би собі такий м'яч взяла. Так ось, сподіваюся, він мені у колекцію випаде. Так, вибираю Сігну Венті. Так само можна нею полюбуватися. Ось яка неймовірна Сігна, яка нарешті пасує. А то у Венті вже 3 Сігни, але ні в одне йому не пасувало. Ось це справді сумно, коли Сігна не пасує персонажу. Сейдж позбігає сюжетних спойлерів, як може. Віспісіл цікаво, почнеться з Венті час нових версій. Але ж Венті не тільки б отримав нову версію. Старі персонажі, які дотичаться Відьмарського Ковена, яны ж тільки бафи трохи отримали. О, до речі, і кол. Звичайний кол, раз уже тут опинулося, то заберу. А крутить Сігну Венті ми будемо на статую Венті, лучше. И на конт новых версий я не упоминаю, что в Геншине наогул такое плануется. Крутить Сігну Венті мы будем, вядома, за Сінсіл, потому что это мой ОТП у Геншине. И я сподіваюся, что гэты хлопчук прывабіць нам Сігну Венті. До речі, у меня багато есть фанфиков про их, коли вам цікаво, можете на Ау3 на мой аккаунт завітать. Называется докладно так же, як і всі остальні мої аккаунти. Опа, сядаем. До речі, тут такое пригоже світання, саме час крутить Сігну. Тому що вона якраз називається Хроніки світання. Сінсіл Венті разом, так. Мое будучыня, здаецца, раней пазней Хайверс могуць пачаць новыя версіі персонажаў рабіць. Ну, пакуль я не бачу да гэтага нейкіх прычын, але магчыма. Улічваючы, што яны гэта любяць рабіць, я не выключаю такую магчымасць, але ну, магчыма, ў нейкай больш-менш аддаленай будучыні, але ж у нас зараз як бы перанараджэнне Геншина, нібыта ўжо версія называецца не проста там 1.2, 2.3 і так далей, а месяц 1, месяц 2 і так далей. В Геншине гэта цяжка з улікам лора на навыкі вочы Бога. Вось згодная. І з гэтым таксама. Усё ж таки ў Геншине Хайверс самі сабе зрабілі вельмі шмат абмежаванняў і вочы Бога, і рэгіёны, і ўсё такое. Так што ім так не разысціся, як у іншых гульнях. Ну што, я ўпэўненая, вы ўжо зачакаліся, я таксама зачакалася. Давайте круціць. Я ж хацела пахваліцца. Пахваліцца, як я пакруціла баннер. Памятаеце же, што на адным з мінулых стрымаў я выкруціла Сігну Лаумы. Пасля Сігны Лаумы ў наступнай версіі выйшлі там, дзе быў баннер Нефер і Форыны, там таксама выйшлі не толькі іх Сігны, але яшчэ і новая зброя Ноткраеўская, вельмі прыгожанька, я вырашыла яе ўзяць сабе ў калекцыю. Я выкруціла меч і дзіду, але акрамя мяча і дзіды я выкруціла Сігну Нефер і Сігну Форыны. І гэта ўсё за 20 крутак. Збройны баннер сапраўды мяне палюбіў. Я спадзяюся, гэтая любоў будзе распаўсюджвацца і на гэтую версію, таму што 2 апошнія ён мяне вельмі любіў. Няхай Сігна Венті для цябе прыляціць. Дзякуй, Сейдж. Я спадзяюся, што яна прыляціць. Так, ну пакуль не прыляцела. Прыляцела вось гэтая кніжачка, якая ў мяне на моне стаяла некаторы час. Дайце Сігну Нефер. Ну, не аддам, яна з котачкай. Я хачу сабе Сігну з котачкай. Яны папарна вырашылі прылятаць гэтыя зброі. Да рэчы, з адной і той жа калекцыі. Колькі ўдачы ты парадку? Ну, здаецца, у парадку.
Тут краевская зброя не выпала спачування. Она сапраўды прыгожая і, по-моему, даволі неблагая ва ўжыванні. Так, і гэта все яшчэ не гэтая. Не лего. Выпала вось гэтая зброя, якая мне доўга-доўга не падала, некалькі гадоў. Я даведалася пра існаванне літаральна адносна нядаўна. По-моему, ці то ў фонтэйне, ці то напрыканцы сумераў, по-моему, ажно ў фонтэйне. Так. Ну што ж, лего пакуль не ляціць. А не, ляціць, яна да гэтага не ляцела. Ага, яшчэ одна кніжачка. Серьезно? Ну ладно. Не мусила же мне настолько шансовать. Эх, добренько. Я використала, видать, свою удачу на попередние збройные баннеры. Так, докупим круток. Ну что, я сподеюсь, что ён мне прилетит. И гэта не лего. Зноў такі ж набор. Вось гэты клеймор і гэтая клеймор і гэтая кніжачка. І гэта ўсё яшчэ не лего. Зноў гэты клеймор і гэтая кніжачка. Яны вырашылі папарна прылетаць. І гэта зноў не лего. Нябесная сось. О, теперь прилетел не с книжечкой, теперь прилетел с бесструнным. Ну хотя бы блеску яны приносят богато. И это все еще не лего. О, только один бесструнный. Попередние крутки по 2 зброї приносили за раз. Так, еще 3 крутки. И сколько у меня? У меня 8. Ну что? Докручиваем, что маем. Там отрывается каля 50 круток, так что до конца... О, нечто новое прилетело, по-моему, новое. Так. До конца баннера я мушу ее все-таки выбить. Просто я шкода, что не сяду. Потому что на стримах мне звичайно шанцує. Пам'ятаєте, як у минулий раз просто так, коли були крутки, як я викрутила просто все, що хотіла, це було ачмуренно. Ех, ну, видать, тоді я використала всю свою удачу. Так. Ну, еще круточек. Так, отсюда. Я сподевалась, что я забыла забрать отсюда. Ну что, пошняя круточка. И это, конечно, не лего. Что ж, дякую, что поглядели, як я змарнавала все свои круточки. Сигну не выбила, але я упоминаю, что я ее еще выбью. Ну что ж, так, это новый. Это новый, мне ще його не було. Ось така. Нагадує, забула, як вона називається, але у качини тая штучка, на якої вона їздить. Что ж, Синтил, не привабил ты своему коханку Сигну. Так, можно забрать Узнагару, да? Выдатно. Ну что, на гэтым, здаецца, ўсё, што я хацела ад гэтага стрыма, але не ўсё. Што яшчэ хацела? Я хацела трошачкі вось спецыяльна пакінула вось гэты квест, дзе мы открываем новую локацию з лаўмай. Ось я хотела ее провести на стриме, тому не открывала пакуль что тут, каб открыть ее.
разом з вами паглядзець. Дарэчы, цікавы факт зараз пакажу. Вось бачыце, калі падыходзім, што я заўважыла, падыходзім да жрыц, яны не звяртаюць на нас ніякай увагі, яна нават не глядзіць у наш бок. Дзіўна, дзіўна. А вось бярэм лаўму, і яны яе вітаюць вось гэтым характэрным жэстам. Ось, і так працуе з усімі. Дарэчы, алені могуць нам аднавіць энергію, яны нас лякуюць і аднаўляюць энергію. Вось, цяпер у нас ва ўсіх зараджаныя вот так. Абажаю гэта. Так, цяпер вось падыходзім. Яна на нас глядзіць, а цяпер бярэм лаўму, і яна паварочваецца і вітае нас вось гэтым жэстам. Так, Сінціў хоча кахацца з Сяо, таму прывабіў Дзіду, так, Сейдж. Трэба было самім Вэнці выбіваць. Ну, напэўна, але ж мне ж хацелася сваім АТП іх выбіваць. Так, давайте яшчэ... тая бабулечка нас, па-моему, будзе вітаць? Не. Яна ківае. Так, значыць, адысці, проста глядзіць. А лаўме яна паківае, значыць? Так, яна ківае лаўме. Клас. Цудоўная дэталь. На каго яшчэ там можна падысці? Вось ты павітаеш? Павітаеш лаўму? Які ты няветлівы. Ты сваю кіраўніцу вітаеш. Так, добренько. Полетели. И теперь давайте откроем все ж таки гэтае заданне. Гэта нешта накшталт сістэмы рэпутацыі, толькі замест сістэмы рэпутацыі зараз у нас аб'ядналі фактычна... не, замест сістэмы рэпутацыі у нас Каламбіна. І я думаю, Каламбіну мы таксама навітаем. А вось гэта у нас куды можна зліваць печаткі. Так, печатак у мяне таксама багата. Вось надкраеўскія печаткі. І, дарэчы, вось зброя для Фурыны і зброя для Нефер. Клас, з котачкай. Мужлан. Так, які няветлівы мужлан. Згодная. Вельмі няветліва з яго боку. Вось такая класная. Давай, паварочвайся. Яна з котачкай. Ачмарэнна. Вельмі мілая. І сігна Фурыны, вось, з вадой. Таксама прыгожая. Ну што? Размаўляем з вами. З Каламбінай асцярожнай, но квест блакіруе магчымасць бачыцца з ёй. Вось таму я новы квест не пачынала. Я хачу спачатку завітаць да яе, таксама нагадаць вам, што каб не забывалі кожны тыдзень наведвацца да нашай месяцовай багіні. Yes, I'm sure you have very many friends indeed, but that's not the issue. Even if you summoned every ibis on Hisi Island, I still don't think you'd be able to move the moon mirror. Жал, таму што актывуецца, калі падыходзіш да Кацярыны ў Ноткраі. Так, і гэта, дарэчы, вельмі зручна, што я звычайна пакідаю персанажаў. З таго часу, як у нас з'явілася гэтая сістэма ачкоў актыўнасці, якія можна выкарыстоўваць, калі траціш смалу. Вось, таго часу я трачу смалу, здаю дэлікі Кацярыне, і потым іду траціць смалу, дзе эту густую, якую скрафціла, і пакідаю персанажаў там, дзе траціла. Таму гэта было вельмі зручна, што я апынулася не каля Кацярыны. Так, што у нас тут? У нас тут лама пераконвае нейкага ібіса, што нейкая ягоная ідэя дужа благая. And even if you managed it, the lunar semblance within would still... Яна яшчэ і
Тхорика переконує в нічому. Які він міленький. Він ще й з бабочкою. Dig it out. You could, but moving the mirror would still pose a challenge, even for you. У Лами такий неймовірний голос, я його просто заслуховуюся. Ох, він так горло своє надьмув. Huh? You really can summon every ibis on the island if that's what it takes? And you, on the other hand, think this plan is a joke, even if the ibis gets its entire family involved? Що ж вони таке обмірковують? Wow! Things are really kicking off over here. Looks like we've got a weasel thief and a heated argument with a bird. Пайман напужала звіров. Планується сумісне рабування, ці яни спрачаються про те, як поділити здобичу. We're plotting and scheming, to be precise. I'm told we have to get all our ducks in a row before moving forward on this job. Плетем замови інтриги. Ну-ка. But my co-conspirators disagree quite strongly on the best approach. And they're not exactly being diplomatic about it. Choice words have been spoken. Так вона вчить звіров фактично плести замови інтриги. І мені вельми подобається гэта нешакана хитроватый бок Лаумы. All right, I believe you. I'm sure you do have friends in high places. Although, where did you learn to speak like that? From a short girl with a metal arm and a hat. Ягода його навчила. Ягода, до речі, така класненька. Ось шкода, що не зосталося круточок вкрутить баннер Дунера. Тьфу, Дурина. Тому що коли б навіть не вибила Дурина, я би хотіла вибити Ягоду. До речі, давайте, ось, коли скончиться діалог, зацінимо ейне тестове задання. І ось у нас перша персонажка гунявая з канонічним протезом. Многих их отканонили, і я у тым ліку, што у Йоймі протез, але гэта нідзе не пацвярджалася. А у Ягоды гэта канкрэтна протез, гэта пацвярджаецца ў сюжэце, ну і вось тут таксама згадваецца. Oh, of course you can keep talking like that so long as you enjoy it. But be sensible around her, okay? Don't copy everything she does. Не бяры прыклад з Ягоды, кажа Лаума. I'm going to have a little chat with the Traveler and Paimon now, so be good and pipe down a little. Huh, it really did quiet down. Being able to understand animal speak is so cool. Paimon wishes she had that ability. Пайман марить стать друїдом, Лаума ж справді як друїд з Денди. Trust me, Paimon, you would not enjoy it very much at all. Прогучало зловісно. Don't misunderstand. Nothing terrible would happen, and it doesn't drive you insane or anything like that. Although, that being said, I do sometimes find it quite overwhelming. I was overjoyed when I first discovered that I could understand animal speech, but I quickly realized that it came with a downside. This ability is always active, and I cannot control it. Oh. Yeah, that would be a problem. And if you can't control it, that means... У любым месцы, у лесе ці на березе, калі побач жывёлы. Exactly. People say that listening to the bird song deep in the woods gives them a profound sense of peace and quiet that lifts their spirits. But no matter where I go, I can never find peace and quiet. Боже, бедная, яна ж фактычна толькі ў самых бясплодных закутках пустыні можна знайсці цішыню. When I stand in the forest, I hear the chatter of the wildcats, the rabbits,
the rhyme-horned deer, the chic badgers, and the long-plume ibis. They argue loudly about who's to blame for damaging whose roost, or which part of the woods the best twigs come from. Значить, нема спокою твоїм стомленим вушам. All right. Guess talking to animals isn't all it's cracked up to be. Справді стомляє. Ёй, до речі, мусить бути таким чином простей менавіта ў надкраі, чым, напрыклад, у Сумеру. Сумеру лаўма бы сапраўды змагла бы звар'яцець, а надкрай, па-першае, тут больш суворыя умовы, то бок жывёл, у прынцыпе, менш, а па-другое, яна ж можа пайсці ў горад, бо горад тут не такі, як у Сумеру ці нават у Моштадзе, дзе багата жывёл, а тут канкрэтна горад тэхналагічны і туды, канешне, жывёлы не так ахвотна будуць завітваць і ёй будзе спакайней. Waking up to the sound of birds chirping is pretty nice, but replace that chirping with bickering? And suddenly it doesn't seem so appealing. Лемін зараз так міла на яе паглядзела. Мы абедзве ведаем, што для таго, каб цябе разбудзіць, аднаго толькі ціўкання недастаткова. As for me, I've lived with it so long that I'm used to it now. In fact, it would probably be quite an adjustment if I woke up one day and couldn't hear the finches discussing which cup in which house makes for the best bath. У якім кубку лепш купацца? Класнае абмеркаванне. Yes, plotting and scheming. Thank you for reminding me. I got a little sidetracked. Although now that the traveler's here, we might just have the solution to our problem. Якая яна эпічная зараз. О, цудоўная. Скриншот бы цудоўны выйшаў. У мяне сябры па ўсім свеце, аднак, каб сабраць атрад, патрэбны час. No, just you will suffice. This job involves breaking into a storage room by undoing the seal created with the moon mirror by a previous moon chanter. But for someone of your talents, I'm sure it will be a simple task. Створаною папярэднім голасам месяцовае гімну мне спатрэбіцца прайсці навучанне на працоўным месцы. Don't worry, I'm sure you'll be fine. Come, let's go. Так, куды яны ўжо там прыбірацца задумалі? Кудысьці туды? А, там нейкі уваход ствараецца. Поворачиваются, как летать, вон. Тая. Так, нечто тут. Говорили прямо каля телепорта. Here we are. What you see now is the moon mirror, within which the lunar semblance is sealed. Веспасіла трошки сумна з того, що розмову жывёламі звычайна апісваюць маленькую працу перакладчыка ў галаве. Гаворыць мовою жэстаў і цела, трэба глядзець на іх, каб зразумець, што яны гавораць, а не толькі слухаць. Слушная завага, дарэчы, але нават калі не глядзець на мову цела, справа ў тым, што ты ж будзеш разумець, што гэта не проста прыгожая мелодыя. Вось, напрыклад, вернемся да птушак, як Лама прыводзіла прыклад, што гэта не просто тое, што можна ўспрымаць як музыку фонавую, а што гэта там агрэсіўныя, скажем так, агрэсіўныя спевы, ці што яны спрачаюцца, і мімаволі ты не зможаш пад гэта расслабіцца, таму што будзеш ведаць, што там хтосьці спрачаецца, ці на штосьці скардзіцца, вось неяк так. То бок нават без мовы цела ты будзеш збольшага разумець, што гэты гук азначае. Але згодная, гэта сапраўды слушная завага, таму што аднаго слухання недастаткова. Але гэта фантазійны сусвет, і тут як у многіх аналагічных выпадках маецца на ўвазе, што у жывёл менавіта мова як
другосная сигнальная система, скажем так, умовные гуки с тушками цудоўна. Што ламач брачны перыяд. Мне страшно уявіць, хаця як бы ну па ідэі гэта ж нешта накшталт заляцанняў і яна ўсе гэта чуе. Ох. Ну так, яе можна толькі паспачуваць шчыра. Ну трошачкі пазайздросціць. Вось калі б гэта можна было адключыць, тады б сапраўды можна было б пазайздросціць. А так, вось калі пастаянна, гэта непрыемненька. Must be a pretty precious statue if they went to all this effort to steal it away. Will there be some traps inside? You know, the kind that send arrows flying out if you step in the wrong place? Пайман, не переживай, я до таких заданняў прызвычаілася. Do not worry. This little one did some scouting for me ahead of time. The seal does not contain any such fatal traps. Oh, nice. That's good to know. And yeah, that sounds like a job for a weasel thief. Але выглядае на тое, што тхор-барахольшчык за бясплатна не працуе. That's true. Each time I ask it for help, I have to pay it one more the next time we meet. Чамусь мне здаецца, што пакуль таго Ібіса вучыла ягада, гэтага тхора вучыла Дорі. What a thieving little weasel. Oh wait, that tracks. Добрае вучанне Доры. But considering that it's helping you keep watch on the lunar semblance, it might need a name change. How about... Weasel Guardian! Ух ты, тхор-ахоўнік? Цікава. Ну, даволі карыслівы тхор-ахоўнік. Can't catch Paimon! Paimon can fly! І, па-моему, я ўпершыню бачу, што Пайман, каб яна падымалася вышэй за рост вандроўніцы. Яна з такім гонарам на яе глядзіць. Оп. На мяне не забірайся, толькі не валасы. Які мілы квест, мне ўжо так падабаецца. Come on, be nice to our guests. А чаму ён пакрыўдзіся на Паймана? Яна ж яго назвала прыемна. Пайман даволі кемлівая для таго, каб прыдумаць крыўднае прозвішча, але гэтае прозвішча дакладна не крыўднае. Тхор-ахоўнік. Што я магу зрабіць? Як адчыніць гэты механізм? To retrieve the lunar semblance, we need to activate pairs of mechanisms in 2 different locations. So it's a 2-person job. If you head over there and take the mechanism on that side, I'll take this side. Але як нам активувати одночасово? That won't be a problem. I have eyes in the sky. Ну, конечно, як же Лаума, калі патрэбна дапамога, есть безліч жывёл. Конечно же, ён крылаты. It will keep me updated on where you are and which mechanism is in front of you. Don't worry. All you have to do is follow my instructions. Конечно, цікаве. О, 2 лаумы. Двойная доза прыгажосці. Мне падабаюцца гэтыя задачкі з гэтымі механізмамі. Я ж мы з вами нават на стрыме нешта вырашалі. If you head over there and take the mechanism on that side, I'll take this side. Так, окей, нам патрэбна прайсці. Ускараскацца трэба. Я чамусьці падчас кат-сцэны не зразумела, ну, падчас дыялогу, не дуже зразумела, куды мне патрэбна ісці. Кухенкі нас чакае. І... Так. Тут 2, і іх абедзвюх, напэўна, трэба цягнуць. Understood.
I will retrieve the lunar semblance now. Так это все? Нам треба було тільки этой штучки підняти? The way out has been blocked. Could you try that again? Мабуть, спочатку треба гэтую, а потім гэтую. Ось так підняти. Щоб я не опустилися в Understood. таким порядку. I will retrieve the lunar semblance now. І... Єс! Ха. Лаума ж казала, що вона буде нами керувати. Але ж вона Wow! чого не сказала. What a huge statue! Yeah, no amount of birds or weasels is shifting that. А навошта гэтыя Іпіс і Тхор вырашылі красці гэтую статую? They probably couldn't even get past the mirror. So, Lauma, just how valuable is this statue anyway? In terms of Mora? Not much, I suspect. О, Лаума зараз нагадала Цігнара, які так само казаў, а гэта адна з фраз чакання, што веды не выміраюцца у эквіваленце моры. It's crudely fashioned, and the kind of stone it's carved from is found everywhere around these parts. But to the moon chanter of that era, and to the frost moon scions of today, it is a priceless treasure. Давайте полюбуемся на гэтую статую. Трошки схаваліся, але тут унізе былі месяцовыя сімвалы. Я вось на самой статуі, вось тут месяцовыя сімвалы. Карацей, бачна, што гэта нейкі месяцовы ідал. Прыгожа. If nothing else, I now have concrete proof of its existence. That's enough to confirm the reliability of several documents on the topic. О, дык є даволі навуковая цікаўнасць да гэтай статуі. To me, that makes this a very successful trip. Thank you for your help. I knew I had judged you correctly. The moon mirror posed no obstacle to you. And our little friend here was very impressed with your mechanism operating skills. Калі удаецца ўразіць жывёл, гэта, канешне, прыемна. What is it saying, Lauma? It says that the traveler is the best treasure hunter it's ever seen. It wishes it could join her on a quest to unlock all the treasure chests in the world. Так, я адчыніла шмат куфраў. From now on, I'll call on you if I ever find a treasure chest I can't crack. Окей. Okay. Bye then. Didn't even give us a choice in the matter. Don't worry, it won't come knocking on your window every day with a Mora coin in its jaws trying to drag you off on a treasure hunt. Не будзе грукаць у вашае вакно. Я не думаю, што ён у імбрычак зможа дагрукацца. And it certainly won't be visiting your room in the dead of night, moaning about locks it can't pick. Лаума з такой упэўненасцю гэта кажа. О, дарэчы, тут вось бачныя гэтыя месяцовыя сімвалы на статуі зблізу. Хаця Лаума адзін з іх загаражае. А тут як бы маладзік і ўрэшце поўны. Клас, вельмі прыгожа. Uh-oh. We better make sure to lock all our doors and windows before we go to sleep tonight. Ага, што мы замкнулі імбрычак. Relax. That weasel's only a child. It means no harm. It's just more talkative than most. Гэты тхорак не падобны да дзіцяняці. All right, let's head back. It's almost time for dinner. О, нас пачастуюць. Oh, and we still need to figure out how to get this statue back to our library. It seems like I'll need a little help from my friends after... Адгнуўшыся на кліч Лаумы, жывёлы выходзяць з лесу, яны паволі цягнуць гэтую статую да бібліятэкі. О, Just here will прыгоженька. do. Прыгоженька. That all went down without much fanfare. Paimon was expecting something exciting to happen once we put it down. Ну, тут даволі ўсё сціпла. Well, it's just a plain old statue. A historical relic. It doesn't hold any kind of mystical power. Але прыгожа.
The real value lies in the stories behind it. My job is to dig those stories up, wherever they might be hiding, verify them, and then share them with the people. Cool. Well, it's a good thing we got it back here in one piece. Indeed, and you two have my thanks for that. Please take these fruits and quench your thirst. I had the animals gather them in the woods. Нас почастують. Круто. До речі, садовина подобна до And after хурми. that, forgive me, but I have another request to make of you. Відомо, кажи. I apologize if this is presumptuous of me, but I've seen how well connected you are, and I've heard of your many travels into secret and forgotten places. On your future travels, if you ever come across any texts about the Frost Moon Scions, could I borrow them and make a copy with which to enrich our library? Ведаеце, што гэта нагадвае? Гэта нагадвае той пабочны квест з калегіі Зімаўлада ў Скайрыме, калі нас просяць здабываць кніжкі з розных цікавых месцаў і прыносіць назад у бібліятэку. Вядома, прынясу табе ўсё, што знайду. You have my sincere gratitude on behalf of the Frost Moon Scions. Тады я паем садавіны. Овой, а дзе яна? Oh boy. That was some seriously tasty fruit. So much better than Paimon's used to. До речі, у англійській версії, у расійській яна каже, нічого смачней Пайман раней не ела, а у англійській яна сказала, што значна смачней за тое, да чаго я прызвычаілася. Так, можа, і ела смачней, ну, яшчэ смачнейша, але ўсё ж таки смачней, чым сярэдняя садавіна. These animals have lived their whole lives in this forest. Naturally, they're the ones who know where to find the best fruit. Пам'ять, ти свою вандроўцу пакрыўдзіла, забрала ў яе садавіну. Я так і не зразумела, што робяць тупікі, калі рэагуюць на лаўму, таму што яны на яе рэагуюць, але ў адрозненне ад усіх астатніх жывёл, ну, нічога, яны проста радуюцца, што яна міма прайшла. This one says to eat as much as you wish, because it's the top fruit finder in the whole forest. It'll fetch some more right away. Вельмі смачна, дзякуй, але ж лімін ты не пакаштавала. Awesome. Thanks so much. Клас, такі мілы квест. І цяпер у нас адкрытая сістэма рэпутацыі. У гэтай фракцыі. Месца сустрэчы анклаў марознага месяца. Так. О, лаўма, з ёй можна пабалакаць. Hey, Wilma. We're here to visit. Так гэта як бы працяг, мы ўжо нешта знайшлі. Гэта як шмат рэчаў. Yeah. Boxes piled up everywhere. Some of them opened up. Loose items strewn all over the floor. Huh. Isn't this supposed to be a library? Больш выглядае як склад. Мабыць, яны зноў рамантуюць. Look, Llama's over there talking to a weasel thief. What are they plotting this time? Let's go see. Дык гэта сапраўды працяг. Be that as it may, we don't have any urgent excavation work for you at the moment, so please, stop digging holes all over the place, all right? That's a good child. Here, this mora is for you. Але ж у іх не той, каб багата моры, а яна аддае гэта ўсё тхару. That's the weasel thief from last time, right? What was Llama saying? Have they found another relic? Hello there, traveler, Paimon. Welcome to the library. Is there anything I can help you with? То бок мы як бы зараз адышлі кудысьці і вось зараз вярнуліся, каб працягнуць размову. Ты размаўляла з тхорам-барахольшчыкам. Ты зноў знайшла нейкую закрытую рэліквію? No. I was just giving the little one a bit of a stern warning. It's been getting a little overexcited lately, and it's starting to bother the community. It's
passion for treasure hunting has only grown since we retrieved the lunar semblance. It comes to me all the time, asking when the next treasure hunt will be. Ага, то бок, як бы па ідэі мы пасля таго квесту, які вось толькі што скончыла, мусілі бы трохі адцягнуць нашу ўвагу, там пашукаць усяго, і потым праз некаторы час вярнуцца, і вось зараз зноў сустрэцца з гэтым тхаром і з ламай. I keep repeating that we now have more than enough documents and relics in our library to occupy our research. But alas, Ён не можа стрымацца, такая яго натура. Ён зноў нешта шукае. yes, but it doesn't quite understand what constitutes a relic. So it simply digs up anything that seems valuable and drops it off here. It has at least promised me that it won't go digging around again, but there's already a big backlog of items from previous digs. There's no way around it. I'll just have to go through and sort them, one by one. Sorry, you two. I'm afraid I won't be able to accompany you on your sightseeing today. Now then, what's in this box again? Это як бы такое дапаўненне да квеста. Now then, what's in this box again? Ясна, ён ёй панацягаў рэліквій, і цяпер лама займаецца тым, што разбірае іх. Ну што, давайте паднясем. Паглядзіце, якая яна шыкоўная. Божа, ламу просто цудоўная, якая яна неймаверная. І жывёлы вакол яе сабраліся. Котачкі. Божа, якая прыгажосць. На гэта можна вось так палюбавацца. Як цудоўна. Это вельмі класная функція цяпер, што можна прыбіраць інтэрфейс і любавацца на вось гэтыя прыгожыя арты. Я ў захапленні. Абажаю ламу, я абажаю востраў Хісі і нашчадкаў марознага месяца. Гэта проста цудоўна. Так, я ўжо тут выканала усе. Я выканала ўсе квесты на гэтай выспе, і у нас цяпер багата гэтых пячатак. Сумесная пабудова і амаль усе ўзнагароды. Дарэчы ж, мы зможам якраз таки атрымаць, каб атрымаць апошні ўзровень, патрэбна 90% даследавання, у мяне 89, але я ўпэўненая, што калі мы адчынім усыпальніцу глыбінь, то можна будзе набраць гэтыя 90%. Дарэчы, гэта ж будзе крутачка. Давайте яшчэ пакруцім гачу. Это ж будзе атрымаецца, ну так, одна крутачка толькі. І дзве будуць у стандартным баннеры. Нічога не прыляцела, а са стандартнага баннера можа прыляцець штосьці, з чаго можна будзе забраць кэшбэк. На жаль, нічога. Таму вось у мяне на мапе пазначаная вось яна, неадчыненая спальніца глыбінь. Зараз яе адчынім. Ключыкам, які толькі што забралі. Заадно побачым гэты ўрачысты момант. І адчынку. Так, яна была апошняя. Perhaps this treasure has been waiting for you all along. Так, стандартна. Забираю досягнення, атрымліваю яшчэ одну крутачку. Ось. Чыніце ўсе ў спальніцы. І гэта атрымліваецца адразу 96% даследавання. Все, можна забіраць апошняе. Так, і гэта у нас яшчэ одна крутачка. І нічога такога. Ну ладно. Сам працэс крутак таксама прыемны. Лама цудоўная. Абажаю яе.
А цяпер вяртаемся і аддаем апошнія пячаткі, займеўшы апошнія адсоткі. Пройдзем, конечно ж, міма жрыцы на імя Рахітар, каб яна з ламай павіталася. О, цяпер тут лаўма з... Ось яшчэ на жрыцы вітаецца з аленем і тупікам. Зараз з імі паразмаўляем, я толькі забяру апошнія ўзнагароды. О, яшчэ адна. Гэта ж верна! Верна, мы з ёй рабілі вельмі класны квест. Не буду спойлерыць, але з гэтым квестам мы адчынілі вось гэтую лакацыю, невялічкую выспу. І яна вельмі класная. Гэта ж надзейная гімн, надзейная люмін. Ну, вось сустрэча, гэта мусіць быць сапраўды лёс, вылецены самім месяцовым святлом, ці не так? Распавядзі пра тое, што адбылося. Што хочаш даведацца? А раскажы, што сказала Айла. Айла — гэта першы голас месяцовага гімна. Хе-хе, ты па адрасе. Я апошнія некалькі дзён раздумвала над гэтым, намагаючыся зразумець, калі менавіта гаспадарня Айла запісала гэтыя словы і што яна мела на ўвазе пад словам змей. Гэта адсылкі на той квест, таму, напэўна, будзе трохі незразумела, калі яго не праходзілі. Цяпер я ўсё зразумела. Памятаеш, як вобраз гаспадарні Айлы назваў таго, з кім яна размаўляла спадаром Салаўём. І па-мойму, калі я нічога не блытаю, калі мы з вамі зацэньвалі першую версію надкраеўскую і хадзілі па выспе Хісі, то якраз такі на яе натрапілі, калі я нічога не пераблытала. Вось, гэта была яна, такая загадкавая жрыца, якую мы бачылі ў люстэрку, калі я правильно памятаю. А можа, гэта быў іншы нейкі квест? Ці мы яе не бачылі? Ну ладно, я, здаецца, квестаў ніякіх не чапляла тады. Ну, гэта мусіць быць той самы Салавей, шляхціц снежнай і першапачатковы заснавальнік светаносцаў. Згодна з запісам, якраз па ягонай просьбе гаспадарня Айла выправілася на поўнач да эмблскіх слупоў, дзе яна спыніла бедства бездані. Нібыта ведаючы, навошта ён з'явіўся, дзева маладзіка запаліла святло, каб рассеяць цемру. Яна дапамагла яму. Маё меркаванне, калі яна сказала змей, яна, верагодна, проста выкарыстоўвала гэтае слова як метафора для бездані. Гучыць праўдападобна, ці не так? Даволі пераканаўчая выснова. Што датычыцца Ловію, якую яна згадала, дай падумаць, Люмін, ты калі-небудзь чула пра гіпербарэю? О, гэта нешта, што будзе нас чакаць у наступных версіях. Я ўжо чула гэта імя, або можна сказаць, не ведаю, тады нам патлумачаць. Я скажу, не ведаю. Добра, пачну з самага пачатку. Не хвалюйцеся, самая надзейная жрыца, якую вы калісьці сустракалі. Я ахоўніца чагосьці пад месяцам. Ладно, патлумачу, як змагу. Усё пачынаецца з даўно зніклай краіны пад назвай Гіпербарэя. І мы, нашчадкі марознага месяца, з'яўляемся нашчадкамі яе выгнаннікаў, якія абаснаваліся тут. Дарэчы, гіпербарэйцы, гіперборы, я не ўпэўненая, на які склад націск, але гэта назва краіны кельтаў, яны самі так называюць. Вось, ну і ўсё ж такі у іх вельмі шмат адсылак на іх у нашчадку марознага месяца. Нашыя продкі перадалі нам мноства старажытных абрадаў, усе з якіх засноўваліся на благаславенні месяцовага святла. Ловія была вярхоўнай жрыцай, якая узначальвала нашчадку марознага месяца да таго, як гаспадарня Айла рэфармавала нашу веру. Яна была сапраўднай ліхадзейкай. У той час дзева месяца яшчэ не нарадзілася, благаславенне месяцовага святла было вельмі слабым, таму многія рытуалы не спрацоўвалі належным чынам. Дзеля падтрымання рытуалаў Ловія здзейсніла шмат
ліхадзеянняў. Яна нават супрацоўнічала з чужаніцамі і нанесла шкоду многім людзям. Што датычыцца дакладных падрабязнасцей яе учынкаў, шчыра кажучы, я не знайшла ніякіх запісаў, паколькі дзеянні былі цалкам сцёртыя з архіўных запісаў. Але адно можна сказаць дакладна, яна была жудасная. Кажуць, яшчэ да нараджэння спадарыні Айлы адна з паслядоўніц закахалася ў афіцэра са Снежнай. Пасля іх пабегу Ловіат паслала па іх людзей і, думаю, вы здагадаецеся, што было далей. Гэта было жорстка. Пасля спадарыні Айла адабрала ўладу над нашчадкамі марознага месяца у злоснай вярхоўнай жрыцы, скасавала старажытныя абрады і прымусіла нас цалкам прысвяціць сябе месяцоваму святлу. У прынцыпе, гэта імя дазволена ведаць толькі паслядоўніцам ранга жрыцы або вышэй, але для цябе, Люмін, думаю, можна зрабіць выключэнне. Упэўнена, ўсё будзе добра, напэўна. Так, нам патлумачылі перадгісторыю дзяцей рознага месяца. Так, цяпер давайте атрымаем апошнія ўзнагароды. О, это кніжная шафа і вось гэтая статуя, якую мы падносім. Гэтыя. О, все дабудавалі, клас. І статую дабудавалі. Прыгожая. Well, I think we can now say that the Grand Library is complete. Next, we'll need to find somewhere to put the bird stands, cushions, and deposit boxes. Ауч, гнёзды для птушак побач з кніжкамі не дуже. Мне здаецца, гэта не найлепшая ідэя, таму што птушкі ж могуць забрудзіць кніжкі. Ah, hello there, traveler, Paimon. Thanks to your help, the library repairs are basically complete. It's really starting to look the part. What about that other stuff you just mentioned? Are you planning on putting all that in the library too? І я таксама вось здзіўлена, як і Пайман, што ці сапраўды гэта добрая ідэя ставіць гэта ўсё ў бібліятэку. Yes. That said, it's too big of a job for me to handle alone. I was planning on getting some of our more skilled artisans to help out. А ты ўпомнена, што гэтым рэчам сапраўды месца ў бібліятэцы? Люмін таксама са мной згодная. The Grand Library is open to humans and animals alike. Since we have furniture for humans to sit down on, there should naturally be some for the animals too. Ну, ладно, гэта гучыць даволі, ну, як бы сказаць, высакародна, скажем так. That does kind of make sense. Пачакай, а скарбонкі? Those are the ones I used to use when the little animals came to talk to me about their struggles. I'd originally planned to make some new ones, but some of the animals are nostalgic for the older items, so we brought them along too. Скарбонкі, каб прыйсці паскардзіцца? Wait, animals tell you their struggles? Like a therapy session? Kind of sounds like a nice bathhouse for animals. Цікавае параўнанне, сапраўды яна як псіхалагіня для жывёл. Лама, табе не проста прыходзіцца, не толькі людзі, але і звяры хочуць зліць табе сваю душу. This is one of my duties as Moonchanter. I would not call it hard work. Яка ж яна цудоўная. Вось шчыра, Лаума, яна сама падобная да багіні. І мне здаецца, што яна магла бы стаць сапраўднай, скажем так, спадкаемніцай Каламбіны. Бо Каламбіну ж не прымае гэта... Так, ладно, я ўжо пачала спойлерыць, але я ўпэўнена, што многія ўжо праходзілі або, прынамсі, бачылі сюжэт. Каламбіну не прымае гэты сусвет, таму яна марнуе багата сваёй сілы проста на тое, каб выжываць у ім. І мне здаецца, што калі яна вернецца на месяц, Лама магла бы быць яе спадкаемніцай і стаць месяцовай багіняй замест яе. У мяне стрымаюць у бары. Вітаначкі, цертэй, ты завітала да мяне на стрым нават у бары. О, я вельмі рада цябе бачыць. Ну, калі што, у меня будзе запіс, так што, калі табе будзе цікава, ты зможаш паглядзець, што мы тут, што тут было. Калі што, я круціла збройны баннер і нічога цікавага не выкруціла, але вы яшчэ зацанілі Дурына.
вось гэтага вусцішнага цмока, які аказаўся на дзіва мілавідным хлопчыком. Вось. І цяпер праходзім квесты з ламай, таму што я абажаю ламу. Яна трошки падобная да мяне. Вось, знешне. Па характары мы ну, падобныя, але не вельмі. Вось. And it's true. All living things have a need to feel heard. Ох, ну, ладно, мы не дуже падобныя, бо мне, напэўна, не хапала цярпення ўсіх звераў выслухоўваць. I have always encouraged everyone to come to me without reservation, whatever troubles they may be facing. А я бы прыйшла да ламу паслухаць яе, таму што мне здаецца, ёй патрэбная супервізія. Вось дакладна. Быць псіхалагіняй для людзей, для жывёл гэта цяжка. Hiding your thoughts deep in your heart will not solve anything. In fact, it often makes the problem worse. Цікава, да цябе часцей звяртаюцца людзі або жывёлы? Oh, well, I've never looked at the numbers, but my sense is that the animals consult me more often. Ну, звяроў, прынамсі, больш, здаецца, проста па ліку. After all, my daily routine is more or less the same as that of my people, and they don't usually come during work hours. Божахна. Вось, што я не чакала тут пачуць, гэта пра працоўныя часы. Мне так падабаецца гэты анклаў тым, што ён як бы такі далёкі ад цывілізацыі, ад усяго таго, што мы бачылі ў іншых рэгіёнах. Ён такі дзікі, першабытны. І тут працоўныя гадзіны. It's only when I have free time that I get the occasional human visitor. Animals, on the other hand, lead very different routines from us. Ну так, слушна, вось чаму жывёлы часцей завітваюць. Sheik badgers tend to visit in the early morning hours, while ibises often drop by after sunrise. Finches come in flocks during the afternoon, chirping and chattering away. The rhyme-horned deer visit at dusk, mostly alone, though sometimes with one or two friends. And once night has fallen, I get the odd weasel thief burrowing into my home. Бедна, ёй цэлы дзень Oh, трэба but that слухаць. leaves you with no time to yourself at all. Я сказала тое ж самае, што і Пайман. Сапраўды, не застаецца ніякага вольнага часу. Увесь твой дзень распісаны па хвілінах. It truly is. There was one time when a weasel thief stole some pine cones that a group of finches was hoarding. It must have been around 20 finches that flew to my bedside in the dead of night to protest the transgression. Божахна, бедна, яны прыйшлі да яе скардзіцца. I had to ask a sniffer mole who I'd just been chatting with to invite the weasel thief over. It took a lot of work to convince it to reveal where the pine cones were. Божахна, бедная, замість таго, каб пачуваць у сваім ложачку. By the time all parties were satisfied and ready to leave, the sun was up. I slept in till past noon that day. 20 берасцянак. У мяне ад адных гэтых словаў у вушах зашумела. My mom would have given up and gone back to sleep long before you did. And probably pulled a blanket over her head first to block out the noise. Згодная. Спаць дражэй. Since they'd taken the trouble to come to me, I felt I had a duty to help them. Бедная Лаума. Да рэчы, у англійскай версіі яна кажа, што не проста абавязаная дапамагчы ім, а што яна адчувае абавязак дапамагчы ім. То бок гэта не знешні абавязак, а яе ўнутранае адчуванне. And the results made it all worthwhile. After getting everything off their chests, the finches went back to happily hopping around, and the weasel thief went off in search of new, exciting treasure. But humans are less forthcoming than animals. Too often, they hide their true feelings in the deepest corners of their hearts. Even those who come to me for guidance, I feel as if they tell me only part of the story, leaving out what truly burdens their soul. Perhaps they are unwilling to say it out loud, to face the real issues head on. Human society often encourages people to hide their true selves. У англійській, до речі, Лама просто сказала
чалавечая супольнасць. А у расійскім перакладзе, што супольнасць, дзе чалавека лічаць вянцом стварэння. Вельмі слушная заўвага. Рэдкі выпадак, калі расійскі пераклад мне падабаецца больш. It is not dissimilar to the way that some butterflies hide away in a withered leaf and camouflage their wings to match their environment. Social interactions between humans can be complex and difficult. Everyone has their way of coping, and I don't judge them for it. Nonetheless, suppressing one's true feelings can easily lead to melancholy and depression. Deep-seated issues like that are difficult to resolve, no matter what advice I give. Окей. Мне здаецца, мы сапраўды ёй праводзім нешта накшталт супервізіі. So I had an idea. I thought, what if I could find a way to bring complicated human minds and straightforward animal ones together? Maybe by spending some time around each other, both could experience a new perspective. Лаума, але ж ім спатрэбіцца перакладчыца. Ты гатовая ўсё гэта перакладаць з мовы жывёл на чалавечую і назад? It was with that in mind that I renovated the Grand Library and turned it into what it is today. Spacious and well-ventilated, and open to humans and animals to come and go as they please. Дык вось, што яна ўсёй гэтай размовы тлумачыла, чаму яна хоча дадаць сюды гнёзды для птушак. Таму што мы задалі пытанне ёй, ці не будзе гэта ідэя бязглуздай, бо жывёлам у бібліятэцы хутчэй за ўсё не месца. Вау, дык вось да чаго яна ўсё гэта вяла. Всё, зразумела. Цікавае тлумачэнне, сапраўды цікавае, толькі я ўсё ж сумняюся, што гэта ідэя слушная. Except maybe on rainy days, when they're looking for shelter. But the rest of the time, people can visit whenever they want to spend time with the animals, browse books, rest, and enjoy the sun. То бок, яна яшчэ сама звяртае ўвагу на тое, што гэтай бібліятэкай можна карыстацца толькі калі няма дажджу. Але яны пакінулі кнігі там, дзе можа ісці дождж. Ну ладно, вось гэтыя намёты, якія нацягнулі, але ж збольшага вільгаць, кроплі будуць трапляць на кнігі. І ад іх нічога не застанецца не толькі праз птушак і жывёл. Просто в дождь пойдзе і ўсё. Ну, не ведаю. Усё ж такі адкрытая прастора, яна не дуже падыходзіць да бібліятэкі. And perhaps the company of our dear animal friends, who will not be driven away by anything they say, might encourage people to open their hearts and share the truth of what lies within. Wow, you really put a lot of thought into this library renovation. Вось, сапраўды, ці падыходзіць для гэтага бібліятэка, або можна было проста зрабіць прастору, дзе можна пакамунікаваць, таму што бібліятэка гэта ўсё ж такі трохі пра іншае. Oh, it sounds great to Paimon. Hugging fluffy animals, lounging in a chair all day without a care in the world. Just thinking about it makes Paimon feel all warm and fuzzy. Ну так, гэта не зусім бібліятэка, гэта хутчэй кавярня? Ну так, кавярня была бы больш дарэчна. Пакіньце мне месца таксама ў вашым клубе. Of course. Your assistance with the renovation works was invaluable. It should go without saying that the Library of the Frost Moon Scions shall always be open to you. У англійскай мове яна нічога пра дзверы не сказала, але ў расійскім перакладзе яе дзверы заўсёды для вас адчынены. Але тут няма аніводных дзвярэй у гэтай бібліятэцы. Якія праблемы? Толькі рамантызацыя. Вось згодная. Занадта рамантызавана. Хаця, па ідэі, лаўма мусілі быць даволі прыстасаваныя да такого жыцця. Ну, у сэнсе разумеюць складанасці і ўсё такое. Ну, дзіўна. Ідэя, канешне, вельмі, скажам так, казачная.
Ось яна хутчэй як казка, але у рэальнасці такое наўрад ці можна было бы правярнуць, нават калі ты ўмееш размаўляць з жывёламі і можаш іх там пераканаць не шкодзіць, але ўсё адно складана. Прыгожа, але не дужа пераканаўча. Вось, гэтая пустая прастора, якая у нас была, яна цяпер запомнілася. Так, кніжачкі. Збіраем кніжачкі. І вось лама. Цяпер можна паразмаўляць з ёй і з аленем і з тупікам. Finally, some progress at last. Now, to somehow put all these things back where they belong. Ага, то бок мы зараз як бы адышлі кудысьці, вярнуліся, і лама толькі-толькі скончыла разбіраць сюрпрызы, які ёй Тхор прыносіў. Бедныя. Тут самыя розныя прадметы. I know. There's petrified seeds of an ancient tree, fossilized animal bones, colorful stones. А очень даволі цікава, і з гэтага можна было бы зрабіць даволі цікавую навуковую калекцыю. Калі супрацоўнічаць з акадэміяй, гэта ім перадаць, з акадэміяй сумерскай, маю на ўвазе, то прямо можна было бы і няблага зарабіць. Ладно, як кажуць ігнары, веды не маюць вымярэння ў моры. More deposit boxes that people buried for safekeeping. Wish boxes, letters with photos enclosed. Відаць, ён хапае ўсё, да чаго могуць дацягнуцца. Well, weasel thieves have a different perspective on value from us. It seems like this one just bagged anything and everything that grabbed its attention. The seeds and rocks will be easy enough to deal with, but those storage boxes and wish boxes will have been buried with the express purpose of digging them up at a later date. Табе спатрэбіцца моя дапамога? Thanks for the kind offer, but I've already engaged another slightly more mature weasel thief to handle this. It will be in charge of moving all the items back to their original spots. У англійскай версіі, у адрозненне ад расійскага перакладу, дзе проста тхора-барахольшчыка, яна сказала больш дарослага тхора-барахольшчыка. After all, the kid's heart was in the right place. Making it put everything back where it found it would break its poor little heart. Бедная лама, яна пра ўсіх так клапоціцца. Калі ж яна паклапоціцца пра сябе? Won't the other weasel thief you hired tell the first one everything? Hopefully not. The little one prefers to live on its own and act solo, so they're unlikely to meet. It also has a short attention span. Give it half a month, and I'd be very surprised if it still remembers anything it dug up. Окей, слушно, лама, все продумано. Ты разбираешься в повадках жывёл и разумеешь их психологию. I speak their language, and I've had the privilege of their company for a long time. It's only natural that I've come to understand them, no different from making friends. By contrast, other people can't understand what animals are saying, so they're bound to make mistakes when trying to understand them. That's why, in a lot of literature on the topic, phrases like bestial nature are rife with negative connotations, while human nature is seen in a more rounded light. Врешті-решт, книги пишуть люди, які не розуміють мову жывёл. You're right. I'm sure those books would have turned out quite differently if they were written by a wolf or a rhyme-horned deer. Я навіть на оленя так поглядела, гэта кажучи. Мовляв, пацвердзі. Перехід from Belarus, вітаначки, рада бачить на стрімі. Ачмуренная лама. Увогуле цешуся з усіх герояў у надкраі пасля Натлана. Згодная. Лама просто ачмуренная. І надкрай, сам як локацыя, і ягоныя персонажы, гэта просто цуд. Вось, сапраўды, мабыць, просто Натлан выйшаў не ў той час. Ладно, дызайн Натлана ён жудасны. Агулам сюжэтам і персонажамі Натлан мне спадабаўся, але вот дызайн усё сапсаваў. Я бы просто ўсё гэта сцёрла і
перамалявала, калі б умела ствараць гульнявыя мадэлькі, я бы ўсё зрабіла іначай. Пакінула сюжэт, пакінула б там характар персанажаў і гісторыі, але зрабіла б абсалютна іншы дызайн. Вось тады б яно ўспрымалася зусім іначай. А вось «Надкрай» ён ідэальны. Нават тэхналогіі, тут высокія тэхналогіі, тут тэхналогіі рэальна на ўзроўні Фонтэйна, дзякуючы Кувякі. Вось, але яны ўпісаныя ў сусвет. Гэта выглядае як тое, што маглі бы зрабіць людзі, што вось сапраўды людзі ў фантазійным сусвеце маглі бы там набраць металу з дапамогай магіі, вось сапраўды магіі, зрабіць вось нешта такое. Тады як тэхналогіі Натвана выглядаюць як нешта абсалютна чужое гэтаму сусвету. Таму вось ён, відаць, і не ўспрымаўся так станоўча. Ну, вось. «Надкрай» гэта фактычна то, што Хайверс паказалі нам, што яны могуць рабіць добра. Што ён пацвердзіў? In any case, to me, human nature and bestial nature are both simply nature. Ого, як яна круто сказала. А яшчэ у англійскім перакладзе гэта проста не проста натура, а гэта проста прырода, і таму где ўсё проста прырода. Whether human or beast, all have moments of courage and of cowardice, times of both greed and rage. We all rejoice in our successes and mourn our failures. These experiences are neither inherently human nor inherently animal. They are a part of our shared nature, a nature bestowed upon all living things by Mother Nature herself. Цудоўна сказана. І яшчэ ж людзі гэта ж таксама жывёлы, так што так, это ўсё натура. I do sometimes wonder whether the world around us might have turned out for the better if humans and animals could communicate with each other. But I know it is but a fantastical idea that can never be. Вось тут яна разумее, што гэта ўсяго толькі фантастычная ідэя, але з бібліятэкі, канешне, прыдумала нешта дужа фантастычнае. Дарэчы, такі прыгожы кадр вось тут, проста цудоўны. Лаўма неймаверны на фоне неймавернага надкрая. Then there are those who reject nature and turn their back on the natural way. They are the wayward ones who do not hesitate to pull the trigger, even when they speak the same language as the object of their slaughter. Yes, child, I know you can protect yourself, and that you are far fleeter of foot than they. Do not worry, no one shall harm you again. Ага, у англійскай версіі, у адрозненне ад расійскай, яна кажа, што ніхто не пашкодзіць табе зноў. Ah, how time flies. I should get back to sorting through that pile of treasure. Скарбаў. Ну так, скарбаў. I should have enough time to get everything in order before the weasel thief arrives. Ага, і зноў можна з ёй паразмаўляць? Яна ўсё працягвае? What do we have here? Ah, that goes in this pile. Ну што ж, пакінем лаўму працягваць разбіраць гэтыя рэчы. Тут, канешне, тут утульненька, але кніжкі, як толькі пойдзе дождж, кніжкі гэтага не вытрымаюць. Тут бы... Або больш закрытыя шафы, якія могуць абараніць іх ад дажджу, або ўсё ж такі перанесці гэта у больш закрытае месца. Ну ладно. Так, гэта мы прайшлі. Квест проста шыкоўны, я вельмі радая, што пакінула як на стрым, таму што мне вельмі спадабалася. О, тут яшчэ нейкі сцяг лунае. А цяпер давайте пройдзем тэставы забег ягады, таму што мне вельмі цікава паглядзець на... Так, а гэта што ў нас? Я зразумела, ладно. Мы ігнаруем існаванне астральнай мяжы.
Так, паляўнічая на ветер і цені. О, якая яна міленькая. Яна просто шыкоўная. Да рэчы, яе імя на англійскай пішацца як не на расійскай ягада, а вось як пісалася бы на, я так разумею, на украінскай, то бок Г там вось такое Г, а не Г. Ось. І першая літара не Y, як пісалася бы у расійскай транслітарацыі, а J. То бок ну, то бок як у беларускай ці ва ўкраінскай мовах. Але калі была беларуская, то яна была бы ягада. Так яна ягода, яна вот у англійскай так, у англійскай якраз вымаўляць як ягода. Ну, яны не ведаюць, як гэта чытаецца. Акторы агучкі. Ось. Ягода... І ты ягода вымаўляеш. Ну, я таксама прывыкла, што ў квестах яны яе называюць ягода. Ось. Але яна ягода. Так, нешта прыгожанькае. Так, мабыць, нават варта прачытаць. Добра, давайте прачытаем, а то нічога не будзе зразумела. Ягода, анема-персонажка, здольная перыядычна ацаляць... О, яна лякуе, выдатна, просто шыкоўна. Я цяпер яшчэ больш люблю. Абажаю персонажаў, якія лякуюць. І наносіць частыя элементальныя атакі. На поле боя яна адаптуецца да розных элементальных умоваў, змяняючы элементальны тып атак. Прымяніўшы элементальны навык, ягода здзяйсняе рывок у напрамку да супраціўніка і ўваходзіць у стан пераследуючай цені, у якім хутка перамяшчаецца і паступова напаўняе сваю сакрэтную буль-буль-фляжку у залежнасці ад эфектаў на ворагах паблізу. Калі дзеянне стану завяршаецца, яна адзін раз наносіць анема-шкоду ворагам паблізу. Калі сакрэтная буль-буль-фляжка становіцца поўнай, а месяцовае знаменне атраду не ніжэй за вышэйшае ззянне, ягода на працягу некаторага часу паступова расходуе назапашаную у фляжцы энергію і перыядычна атакуе ворагаў паблізу, наносячы шкоду адпаведнага элементу. Выкарыстаўшы свой выбух стыхіі, ягода наносіць аднакратную анема-шкоду ворагам паблізу і дастае 2 персанальныя каардынатары дапамогі. Персанальныя каардынатары дапамогі перыядычна аднаўляюць здароўе актыўнага персанажа вашага атрада. Калі месяцовае знаменне атрада не ніжэй вышэйшага ззяння, персанальныя каардынатары дапамогі зменяць свой элемент адпаведны эфектам на ворагах паблізу і будуць перыядычна атакаваць ворагаў побач, наносячы шкоду адпаведнага элементу. Так, тут у нас анімацыя гэта робіцца, вось яна напаўняе гэтую фляжку. Так, гэта таксама нешта. Калі запаўняецца фляжка ці колба, я бы хутчэй гэта пробаўка не называла, выглядае як пробаўка. Так, і вось гэтыя персанальныя каардынатары дапамогі. Вось яны пры вышэйшым ззянні могуць змяняць свой элемент. Окей, так. Так, дарэчы, што ў яе на зброю? Струны дажджа, вясёлкавага змея, гэта нешта натландскае, і я так разумею з баннера. Окей. Так, давайте паспрабуем. Ага, яна бяжыць як елань. Класная гэтая колба, яна выглядае як фотачка. Beware the creatures of the night. Observe. Die. Be silent. To dust. Hand it over! You're not going anywhere! О, запомнила эту фляжку-коточку. Класс, выглядає мило.
Observe. Be silent. О, всіх перемогли. Окей, я знову не дуже зрозуміла, що тут відбувається, тому що у опошніх персонажів дуже складані механіки. Так. Але було цікаво. Було цікаво. Ягода невероятная, такая файная на контрасті з Нейфер, а Нейфер як мама котка аховує мужикна. Згодна з гэтага просто плюшчыць. Вось асабліва у новых этих мест, у новых регіонах персонажі усі цікавей і цікавей. І ноткраївські персонажі просто шикоўныя, згодныя. Так, цікаво, як часом імёны вымаўляюць в ангельскіх галочках у рэверсе. О, знаку рэверс. Ёсць персонажка, імя якой пішуць як Аліна, і нават сама. Але усе вымаўляюць як Алія. Цікава. Ну, відаць, яны реально, мабыць, хтосьці вымавіў першы раз не так, і усім астатнім прыходзіцца падладжвацца. Ладненько. Так, заберем узнагароды, што ў нас там? Яна выкарыстоўвае тыя ж самыя матэрыялы, што і Айна. Забіраем. І лама ўжо размаўляе з Тхаром. Давайте паслухаем яе. Вось Тхорык. Гэта той же самы, які ёй цягаў скарба, я так Oh, разумею. look! There's that weasel thief again! And it's right next to Lauma! Ён нас пазнаў і ўцёк? Чаму ён уцёк? It took off! Мабыць, ён усвядоміў свае папярэднія памылкі? Come here. Our little friend asked me to pass this Mora on to you. Ні халери сабе, які шчодры Тхор. Why would a weasel thief give her its Mora? As I said, it greatly admires your treasure hunting abilities and wishes to join you in unearthing every treasure chest in this world. Consider this its deposit. Клас. Ён сур'ёзна настроены. When Mora is involved, a weasel thief never lies. Keep it safe. This coin represents an agreement between you and the weasel thieves. Or at least, this weasel thief. Але пошук куфраў для мяне толькі хобі. Але мен такая миленькая, трымае гэтую монетку. I wouldn't worry. I know I said it's an agreement, but I believe it just wants to make friends with you. It didn't know what kind of gift you'd like, so it chose to give you its favorite thing. Ну, мору всі любить. Як же можна не любити мору? Я обіцяю берегчи її. Please do. If you're interested in taking up the offer, leave some dried lacca berries by your pillow when you get home. It's very fond of those. А як же він прибереться у імбричок, каб забрати їх? Not too many, of course. It might struggle to burrow its way home if it eats too much. Як мило. Просто очмереть, як мило. Що If можна? you're interested in taking up the offer, leave some dried lacca berries by your pillow when you get home. It's very fond of those. Ага, і я так зразумела, што можна будзе яшчэ перамясціцца кудысьці і потым вярнуцца сюды, і, магчыма, будзе новы дыялог. Так, давайте тады наведаем пакуль што Каламбіну. Агралі месца сустрэчы. Так, окей. Яно мне прапануе. Я ўзнагароды хутчэй за ўсё не забрала. Узмацненне патэнцыялу. Узровень даследчыцкага патэнцыялу павышаны да 3. Узровень месца сустрэчы павышаны да 5 і даследчыцкі патэнцыял компаса павышаны да 3. І ўсе окулусы, большасць скарбаў і падказак аб скарбах. Выдатна. Так, ось ён. Дзеці марознага месяца збіраюцца тут, каб паслухаць настаўленні месяцовага святла. О, як это. Так, вось забрала. Класна. Вось гэтая штука, яна у адзіным экземпляры, а вось гэта можна пабудаваць некалькі кніжных шаф. Класна. Всё, сабрала все
гэта можна прачытаць. Цудоўна, вельмі прыемна і але гэтая пакуль не абнавілася лакацыя. Ну давайте пакуль наведаем Каламбіну. Але так, а чаму я не магу? Всё, я зразумела. Ну ладно, шкада. Я не прымала гэтае заданне новае. Я наогул не была вось тут, вось яно ў мяне вісіць, не прынятая. О, дарэчы, такая прыгожая прямо тут з ілюстрацыяй, крута. І ітар. Чаму тут ітар, калі ў мяне люмін? Ну, канешне ж, гэта бедная індыстутыя, якая не можа замяніць персонажа ў залежнасці ад выбара гульца. Вось, ладно, я яго нават не прымала, але ўсё адно Каламбіна недаступная. Ну ладно, давайте хаця бы наведаемся туды, а потым перамесімся назад і просто каб абнавілася лакацыя. Просто полюбуемся, таму што гэта просто неверагодна прыгожая лакацыя, я абажаю. І, дарэчы, цікавы факт. Вось гэтыя пярлінкі, яны маюць на сабе статус гідра. Цікавы момант. Гідра-пярлінкі. Так, ітар замест люмін. Вось, вельмі прыгожая, Каламбіны тут няма, я так разумею. Яе няма, але яна напівае. Яна тут звычайна хаваецца, калі чакае нас. З табой можна паразмаўляць, кухенкі? Вось, я трохі адстала, таму што і квест праходзіла пазней, і вось, і прапусціла, па-моему, адзін тыдзень. І таму я трохі адстала. Вось тут такая прыгожая Каламбіна. Гэта пакуль недаступна, але калі побачымся з Каламбінай дастаткова разоў, вельмі цікавая сістэма рэпутацыі, што ты проста прыходзіш на спатканне да мясцовай багіні. І вось такую немаверную прыгажосць можна будзе забраць. Так, тут будзе ўзнагародная картка, а тут вось ужо сабрала вось такая цудоўная, просто немаверная прыгажосць. Ну, фактычна тое, што мы тут бачым. І што тут у нас за запісы? Яна забрала месяцовае святло і замест дала вам благословенне багіні месяца. Хаця яна і сказала, што збегла з дома, але ў яе ўсё адно засталіся цёплыя ўспаміны. Маленькая мастачка намагаецца распавесці вам пра багіню. Так, механік Вундеркінд з вялікай вынаходлівасцю адрамантавала свой інструмент. Цікава, якую музыку ён будзе выдаваць. З кухенак таксама адлятае. Кухенкі просто цудоўна, міленькая, згодна. Я іх абажаю. Мне падабаецца глядзець, як людзі шукаюць шлях дадому і вяртаюцца да блізкіх. Веспесіл. Ну так, стрым амаль скончыўся, я таксама ўжо вось-вось скончу. Дзякуй, вялікі, што завітала. Я пасля гэтага толькі завітаю яшчэ разок да ламы, паглядзець, што там у яе будзе за дыялог. Вось. Дзякуй, вялікі, што завітала, буду вельмі радая цябе бачыць. А наконт кухенак, дарэчы, я раней думала, што мае улюбёныя гэтыя, скажем так, маскоты гэта аранары. Мелізіны мне таксама падабаюцца, але яны не такія мілыя, як аранары. Ну, у сэнсе, яны таксама мілыя, але мне асабіста аранары падабаюцца больш. А вось кухенкі, гэта проста цуд, яны такія немаверныя. Караці, унут краю ўсё проста цудоўна. Так, уначы ці ўдзень няхай месяцовае святло злучыць нас. Проста цудоўна. Класна, што тут усё коротка так апісанае. Апошняя фраза, дарэчы, Каламбіну ўразіла тое, што яна пазнаёмілася з ламай Самнасам, і яе ўразіла тое, як яна змяніла традыцыйную малітву на шатку месяцовага святла, і яна як бы ламу і Льмін благословіла гэтым. Эх,
І я трохи шкадую, што не запісала гэты квест на стріме, таму што ён вельмі мілы. О, лама ўжо з ібісам балбоча. There. All better. Next time, if it's too heavy, don't try and lift it. Ах, што ён уже намагаўся там падняць. Acting tough isn't going to solve anything. Now, if you injure yourself again, or if there's an emergency, you know where to find me, okay? Знявечыўся ўжо, ні каптушка знявечылася. Off you go now. Oh, actually, one moment. Take this twig. I picked it up by the roadside. It seems nice and sturdy. О, лама жывёлам таксама падарункі робіць. Of course. And do tell your friends that they're always welcome here if they need a warm place to stay. I know the weather's been quite cold lately. Ну тут на дворі, здається, заўсёды халодна. Клас. Так, цікава, а калі яшчэ раз перамясціцца, зменіцца дыялог? Так, куды б в гэты раз перамясціцца? О, давайте сюды. Вось, мінулы раз на мінулым стріме мы сюды не завіталі, бо тут... О! The season of verdure draws near once again. Дарэчы, бачыце, які ў надкраі цікавы дождж. Тут некаторыя кроплі спыняюцца і пачынаюць ляцець наверх. Все ж таки дзіўная земля. Вось, тут раней лёталі такія штукі каменныя, вось тут яны лёталі, і тут усё было не дзіўна. Але мы гэтыя штукі адправілі вон туды, вось зяе гэтая штучка, куды лама зараз глядзіць. І цяпер яна зяе, дарэчы, не так, як у першы стрім, таму што мы яе адрамантавалі і адчынілі адну лакацыю. Дарэчы, гэта добрая ідэя. У лакацыю гэту завітаем якраз каб абнавіць дыялог наступны раз. Так, вяртаемся в змалку. Паглядзім, ці не абновіцца. Так, лама. Вось яна, і тут тупик. Новый диалог. Давайте поставим. This book belongs here, I think. Huh. There's one missing. That's, claw marks on the shelf. And feathers. I bet one of the puffins took it to use as a cushion again. Ugh, those little rascals. I need you to head back into the woods and see if anyone has a book in their nest. То птушкі не просто забрудзяць кніжкі, яны іх яшчэ і скрадуць. Все ж таки бібліятэка гэта не тое, каб найлепшае месца для жывёл. If you find it, please bring it back. And tell whoever took it that they can come to me if they'd like a cushion to sit on. Падушка у выглядзе кнігі гэта даволі дзіўна. We need to make some more cushions. I think we're going to need everyone's help. Так, і давайте яшчэ раз абновім і вось пакажу гэтае месца. Оно даволі цікавае, там багата цікавых кніжак, якія расказваюць пра вось пра гісторыю нашчадкаў марознага месяца. Так, гэта ўжо невялічкія спойлеры пайшлі, таму што гэтая лакацыя адкрываецца, калі прайсці квесты гэтай лакацыі, сусветныя квесты. Вось. А тут нам далі меч, які я выбіла ў гатчы, зараз пакажу, але нам яго, аказваецца, давалі і без яе. Ось, зараз. Той, які я давала лаўмі і паказвала на мінулым стріме, але нам далі новы, вось. Вось, дарэчы, так выглядае новы, такі шэранькі, нібыта з срэбра зроблены. І вось так выглядае павышаны. Зараз моя
Не Лаума, а Лайла. Ось так выглядае павышана, ўжо больш такі нібыта з лёду зроблены і больш магічны. Вельмі прыгожа. Вось гэта якраз і выкручвала, намагалася выкруціць зброю з гэтага сету, але выкруціла таксама сігну для Фурыны і для Нефер. І акрамя гэтага выпіла яшчэ... Дзе ж яна? Вось. Вось такую. Дзіду прыгоженькую таксама з гэтага набора. Мне ён вельмі спадабаўся, бо мне дуже падабаецца ўсё, што звязана з нашчадкамі марознага Even when the месяца. night is gone, І вось тут можна падняцца. У выглядзе the кухенкі. moon shines its light upon Вось нам паказваюць прыгажосць. Прыгожа. Цікавая штука, што калі часам бывае, што калі ты ў выглядзе кухенкі па гэтых шляхах перамяшчаешся, то табе камера кудысьці паварочваецца, каб штосьці паказаць. І вось там замест столі зорнае неба. Спрайты, якія паварочваюцца ў залежнасці ад таго, куды ты глядзіш. Вось тут сапраўднае ўжо месца для бібліятэкі. Тут ніякі дождж не патрапіць. Ну, тут ёсць цікавыя кніжкі нам пачытаць, але гэта будзе даволі доўга, а я ўжо хацела згортваць стрым, таму вось проста расказваю, што ёсць такое месца, і вельмі раю, калі вы яшчэ не чыталі, пачытаць, бо стане даволі цікава пра тое, адкуль наогул узялася гэтая, ну, можна сказаць, секта. Вось, дарэчы, Лаума у мне зараз так стаіць, што яе рогі якраз сумешаныя з гэтай штукай. Так, ну што, вяртаемся. Ці будзе у нас тут абноўлены дыялог? Прыгожае месца і музыка добрая. Так, не тое слова. Цудоўнае месца. І у нас Лаума зноў балакае з тупікам. This book belongs. Всё. I bet one of Гэта the. быў той же самы дыялог. I need you to новага head дыялогу back не into the было. woods. If you find it, Так, тады я зараз паспрабую яшчэ раз, і калі яно не памяняецца зноў, то тады ўжо можна будзе сказаць, што мы пабачылі ўсё. Так, што... О, яшчэ адзін квест, які я прайшла, пакажу. Раз ужо ўсё адно тэлепартуюся ў розныя месцы, то пакажу прыгажосць, якая... Ой, не, гэта не тут, гэта не тут, я трошки Вось што нам трэба. Возера блакітнага бурштыну. Блакітны бурштын гучыць як аксімарон. Канешне. Вось такая неймаверная прыгожая штучка з'явілася, калі прайсці квест у гэтай лакацыі. Так, нават... Я зараз нават покажу. Вось так яна выглядае. Вось. Опа. Канешне, яна зверху зараз, таму, напэўна, будзе лепш тэлепартнуцца сюды, каб яе паказаць як след. Вось яна. Вось. Гэта як бы карабель-кіт, а над ім вось такое паўночнае ззянне. І у гэтага паўночнага ззяння сон жалезнага кіта, вось, ёсць адна цікавая рэч, якую я хачу зараз паказаць. На яго можна ўскараскацца. Вось, тупікі радасныя падбягаюць да Лаумы, але проста радуюцца і нічога не адбываецца. Так, зараз мы туды ўскараскаемся. І опа! Кухенкі! Толькі паглядзіце на гэтую прыгажосць. Чмурэць! Так, праехаць можна. Я гэта і хацела паказаць. Ось такая невероятная прыгажосць. І музыка тут цудоўная. Мне здаецца, ці гэта Аўрора спявае?
есть можно перемещаться по разных шляхах, можно вернуться на той. Я ведаю, што галоўную тэму надкрая спявала Аўрора. У яе проста немаверны голас. Да, вау. Конечно, ачмурэнна, што яны, што Хайверс запрасілі такую спявачку. І голас вельмі пасуе для такой прыгажосці. Так, упс, мне трэба вывяртацца. Іху! Вось такая вось ачмурэнная, немаверная прыгажосць. Просто цудоўна. Так, ну што, показала прыгожая, цяпер вяртаемся пабалакаць з ламай і ейнымі звяркамі. І калі новага дыялогу не будзе, то ўжо я буду згортваць стрым. Ну так, лама ўсё яшчэ... Лама ўсё яшчэ з тупікам. Вось. А Энрут... Так, з ёй можна паразмаўляць. Вандроўца, вітаю, спадарня лама казала пра вас. Калі шукаеце спадарню ламу, яна выйшла па справах. Яна сапраўды выйшла па справах. Краска, пачакайце. Я хацела павярнуць так камеру, і там лама, але не, яна знікла сапраўды. Вось, цікава. Ты прыводзіш у парадак кнігі? Так, з таго часу, як мы пабудавалі бібліятэку, спадарня лама прасіла нас прынесці ўсе кнігі дзяцей нашаткам марознага месяца, якія знойдзем. А потым яна таксама прасіла нас зарабіць некалькі падушак і насестаў для жывёл. Відаць, гэты дыялог узнікае пасля таго, як мы паслухаем яе дыялогію. Ён сказаў, што жывёлам, якія прыходзяць да яе, трэба недзе адпачыць. Я не зусім разумею, але, напэўна, яна не проста так дала такія указанні. Добра, пакладзім гэту кнігу, яна цяжкая, як цагліна, на самую ніжнюю паліцу. Тады, калі хтосьці захоча выкарыстоўваць яе як падстаўку для ног або зэдлік, трэба будзе толькі выцягнуць яе. Гэта неяк даволі вольнае прымяненне. Што тут запісана? Не хваліцеся, гэта справаздача пра словах і дзеяннях галасоў месяцовага гімна розных пакаленняў. Ён, дарэчы, у рукапісным выглядзе. Я ведаю, што мне як жрыцы не варта так казаць, але гэтая кніга, верагодна, найменш цікавая ва ўсёй гэтай бібліятэцы. Уся кніга апавядуе пра тое, што нейкі голас месяцовага гімна сказала ці зрабіла ў пэўны дзень, якія былі наступствы. Калі ў мяне атрымліваецца заснуць, я бяру кнігу і гартаю, тут жа засынаю. Няўжо ёй не знойдзецца ніводнай цікавай гісторыі? Я думала, там будуць нейкія смешныя ці забаўныя гісторыі. Ну, яны ёсць, але не ў гэтай кнізе. Хаця я чула немало такіх гісторый. Не здарма ж я тут працую, хе-хе. Няўжо ў гэтым і заключаецца праца жрыцы? І дзе цікава ты пачула гэтай гісторыі? Канешне ж, ад іншых жрыц. Яны ведаюць шмат гісторый. Напрыклад, у адной з нашых папярэдніх галасоў месяцовага гімна была дзіўная звычка праводзіць 2 гадзіны, адмыкаючы на бліжэйшым возеры. Усякі раз, калі трэба было арганізаваць якую-небудзь цырымонію, незалежна ад пары года. Яна казала, што возера адбівае месяц, і што, пагрузіўшыся ў ваду, яна можа адчуць благаславенне святла і багіні, а гэта дапаможа цырымоніі прайсці гладка. У перыяды, калі праводзілася шмат цырымоній, яна пагружалася ў возера амаль кожны дзень. Гэтыя цырымоніі прайшлі ідэальна, так што... Так, канешне, яна была вельмі здольным голасам месяцовага гімна, але пастаянны холад выклікаў у голаса месяцовага гімна сур'ёзны артрыт. Праз гэтага і прыйшлося датэрмінова пакінуць сваю пасаду. Але, нягледзячы на датэрміновы сыход з пасады, яна сцвярджала, што боль быў знакам увагі багіні месяца. Думаю, багіня месяца не надта зацікаўленая ў артрыце. Ну, месяц
хаваўся за аблокамі і знікаў, калі ішоў дождж. Яна верыла, што болі ў суставах, якія гэтаму спадарожнічалі, гэта развітанне багіні месяца. А калі б нават у такі час можна было ўбачыць месяц, значыць, гэта быў заклік багіні месяца. Яна выбегала пад дождж, цалкам апранутая, пачынала маліцца. Пазней, калі яна ўжо пастарэла, нам прыйшлося знайсці ёй служку, якая пастаянна яе даглядала і сачыла, каб яна больш не рызыкавала сваім здароўем. І той шчаслівай жрыцай, то бок той удачлівай служкай, была я. Цяпер зразумела, адкуль ты так много ведаеш. Даць праца служкай не прыйшла дарма. Конечно, я не просто слухала яе гісторыі, я многому навучылася. Калі я змагу, то запишу іх і апублікую ў выглядзе кнігі. Я назову яе. Я забалбаталася. Мне трэба працягнуць сартаваць кнігі. Але як жа мне назваць кнігу? Выдатны варыянт. Лама магла бы прыдумаць добрую назву. Як наконт страчаных сказанняў пасланцаў месяцовая гімна? Спадарыня Лама, я не хацела, напэўна, хацела. Прабачце, я больш не буду несці лухту. Ты не зразумела, я не злуюся, я сур'ёзна прапаную назву. Я пабудавала гэтую бібліятэку менавіта для таго, каб дапамагчы зафіксаваць нашу гісторыю, каб тыя, хто прыйдзе пасля нас, маглі звярацца з запісамі. І калі б нам прыйшлося распавядаць нашу гісторыю, было бы стратай з нашага боку не згадаць пра галасы месяцавага гімна. Аднак тэксты, у якіх распавядаюцца гэтыя гісторыі, або складаныя і загадкавыя, або такія ж аб'ёмныя, коль і нудныя. Не толькі табе, нават мне, усміхаецца, скажем так, прыйшлося праявіць немало цярпення і упарства, каб прачытаць іх. Пачакайце, вы ўсё чулі? Насамрэч, гэта не так ужо і складана чытаць. Усяго па пары старонак на дзень, і вось ужо ўсё прачытаў, то бок я так рабіла, чэсна. Тым не менш, было б складана чакаць, што людзі будуць чытаць такім чынам і пры гэтым надоўга запомніць інфармацыю. Ты казала, што хочаш дакументаваць гісторыі галасоў месяцовага гімна, напісаўшы кнігу. Я думаю, гэта добрая ідэя. Кніга, у якой гэтыя гісторыі напісаныя жывой мовай, з гумарам, могуць спрыяць абуджэнню дзяцей цікаўнасці да гісторыі, а потым яны могуць захацець заняцца больш сур'ёзнымі гістарычнымі даследаваннямі. І ўсё ж гэтая задача будзе нелёгкай, Эрнрод. Ці не магла бы ты мне дапамагчы? Да я магу, я змагу, магчыма. Я веру ў цябе. Ты не так ужо доўга служыш жрыцай, але ты нікому не саступіш ні ў мудрасці, ні ў вывучэнні тэкстаў. Упэўненая, ты зможаш напісаць кнігу. Пастараюся. Тады спадзяюся на твою дапамогу. Паскольку я цяперашняя голас месяцовага гімна, дазволь, я таксама распавяду табе гісторыю. Насамрэч, калі ласка, пачакайце хвілінку, спадарыня Лама, у мяне няма ні паперы, ні ручкі пад рукой, і я маральна таксама не гатовая. Ці не маглі бы вы распавесці мне гэтую гісторыю пазней? Канешне, калі будзеш гатовая, знайдзі мяне. У любы час буду радая пагутарыць. Так, спадарыня Лама. О, які цікавы быў дыялог. Клас, мне спадабалася. І я думаю, гэта файнае завяршэнне будзе сённяшняга стрыма. Вялікі дзякуй, што завіталі. Мне было проста ачмурыць, як прыемна. Пакруцілі круткі, мабыць, не дужа паспяхова, але пабалакалі з Ламай. Я вельмі рада, што пакінула гэты квест на стрым. Дзякуй, што завіталі, дзякуй, што падзялілі са мной гэтыя ўражанні. Have you decided where you will go from here? Вось. If not, why not find a patch of soft grass and rest a while? І тады на сёння ўсё. Дзякуй, што завіталі, і да пабачэння і да новых сустрэч. О, і Лама. Аленік прыскакаў да лайму. Всё, да пабачэння. Now, where in the world did I
put that book?